25 сакавіка гэта найвялікшае свята ўсіх беларусаў, усіх грамадзянаў нашай краіны, таксама эмігрантаў, тых людзей, якія знаходзяцца за межамі Беларусі, але усведамляюць сябе ці беларусамі, ці нашчадкамі беларусаў. Яны усведамляюць, што 25 сакавіка 1918 году адбылася найвялікшая падзея у гісторыі Беларусі 20-го стагоддзя, калі была абвешчана Беларуская Народная Рэспубліка, якую паспелі прызнаць амаль дзесятак краін, і якая была гвалтоўна знішчана. Знішчана ў выніку палітычных інтрыг усходу і захаду, тых інтрыг, якія адбываюцца на нашай зямлі у палітычным сэнсе і дагэтуль. Адзначаць гэтае свята 25 сакавіка гэта права кожнага грамадзяніна Рэспублікі Беларусь. На гэта не трэба ніякіх дазволаў, таму што гэтае права дадзена нам Богам, дадзенае нам самой гісторыяй. І таму, калі людзей асуджаюць на 2 гады турмы за вывешванне бел-чырвона-белага сцягаў, вось гэта сапраўднае злачынства, бо гэта робіцца канкрэтнае зло. Калі ж чалавек вывесіў бел-чырвона-белы сцяг, ён не зрабіў нічога кепскага. Тут можна параўнаць з такім дзікунскім выпадкам, які здарыўся ў Віцебску ў той час, калі судзілі Сергея Каваленку. Байцовы сабака, ротвейлер, пакусаў 10-гадовую дзяўчынку, фактычна скалечыў яе. І што ж вы думаеце, гаспадыня атрымала штраф усяго 455 тысяч рублёў, крыху больш за $50. Зрабіўшы вось такое вялікае зло, гэта сабака ўвогуле мог загрызці эту дзяўчынку на смерць. Але дзяржава карае тут неадэкватна, абсалютна мякка і неадэкватна. А чалавека, які вывешвае бел-чырвона-белы сцяг, карае 2 гадамі турмы. Вось дзе сапраўднае злачынства, якое выяўляецца ў дзеяннях дзяржавы, такой дзяржавы, якая ёсць сёння ў Рэспубліцы Беларусь. А беларусы будуць шанаваць свой сцяг, будуць шанаваць 25 сакавіка і будуць адзначаць гэта найвялікшае свята ў нашай гісторыі.